Грошы. Грошы. Грошы? Грошы. Так, стоп. А аб чым гэта я? Калі казаць асабіста, я ніколі не быў надта ж абтурбаваны дадзеным пытаннем. Ніколі не марыў быць мільярдэрам, мяняць па 1000 будынкаў ды шыкоўных аўто, альбо насіць толькі брэндавыя шмоткі. А па малой патрэбе хадзіць толькі ў прыбіральню з чыстага золата. Не, такой залежнасці я не меў ніколі. Аднак, я заўсёды разумеў, што для поўнаснага існавання соцыума чалавецтву патрэбны сродкі для разліку за тавары ды паслугі. Хочаш не хочаш, але бартар не працуе ўвогуле. У любы час былі патрэбныя рэчы альбо прадметы, што так альбо інакш выконвалі ролю сродка аплаты. У добрыя часы гэта папяровыя знакі, у дрэнныя што заўгодна, пачынаючы ад мяха з бульбай і заканчваючы пляшкамі з алкаголем, што будуць доўга трымацца і не займаюць шмат месца. Канешне, у гаманец такі эквівалент не складзеш, але ў якасці разліку калісьці выкарыстоўваліся. Я маю на ўвазе, калі грошы не нясуць за сабой ніякага значэння, а з'яўляюцца толькі каляровымі фантыкамі. Асуджаю ўсіх, хто выкарыстоўвае чалавечую працу залежных людзей з пляшкай у якасці аплаты. Зычу ім выкарыстоўваць пляшку ў якасці сядзення для адпачынку. Дык вось, грашовыя адносіны самі па сабе не добрыя, але і не дрэнныя. Ад кожнага па здольнасці і кожнаму па патрэбнасці, як паказала практыка, не працуе. Чамусьці вышэйстаячым патрэбна болей за ўсіх, а па раскошы яны пакінулі пазаду апошніх радыкальных капіталістаў. Але да чаго гэта я ўсё? Яшчэ з дзяцінства я разумеў, што каб нешта атрымаць, патрэбна папрацаваць. Я разумеў, як стамляюцца бацькі на працы і чаму мне не патрэбна якая-небудзь дурнаватая цацка, што каштавала велізарную купу грошаў. Ні ў якім разе не даракаю сваё дзяцінства. Усё было цудоўна. Заўсёды быў наедзены, ды і цацак ад стречных братоў у спадчыну мне даставалася нямала. Але ж, калі некалі хацелася чагосьці асаблівага. Асабліва я любіў канструктары. Што значыць любіў? Я і зараз не адмовіўся б ад якога-небудзь набора лега ў падарунак, так што майце на ўвазе. І вось, разумеючы, што грошы не бяруцца з паветра, а таксама быць нахлебнікам ці жабраком у дарослых справа не найлепшая, знаходзіліся розныя спосабы, як падняць кішэнныя грошы ці назапасіць адпаведную суму для якой-небудзь важнай абноўкі. Больш мае той, хто меней вытрачае. Так, да гэтай думкі я прыйшоў у 6 гадоў, калі нас, першакласнікаў, адправілі на месяц у санаторый на аздараўленне, як жыхароў забруджанай палескай зоны. Пытанне аб тым, чаму нас адправілі ў санаторый з адной палескай забруджанай зоны ў другую палескую забруджаную зону, пакінем па-за дужкамі. Канешне ж, адпачынак уключаў у сябе і бескаштоўнае харчаванне ды розныя цікавыя мерапрыемствы. Але, так бы мовіць, для падтрымкі штаноў бацькі выдзелілі мне бюджэт у 5000 тагачасных беларускіх рублёў, амаль 3 баксы па курсу тых дзён. О, сапраўдны скарб. Але ж і сроку цэлы месяц. Асаблівасць спакусы дадавала назіранне за суседам, што кожны дзень абіраў тамашні буфет на прадмет шкодных салодашчаў, цукерак на розны густ альбо жуек. Раз-пораз я таксама не ўтрымліваўся, але аднойчы санёк за дзень набраў салодашчаў больш чым на 1000. Пасля таго, як усё набытае было тым жа днём выкарыстана па прамому прызначэнню, хлапчук пасябраваў з прыбіральняй на 3 дні. Дадзены вопыт дадаў мне яшчэ добрую долю матывацыі, і я годна пратрымаўся апошнія 2 тыдні. Такім чынам, на асабістым балансе засталося трыху больш за 2000. На самай справе, на іх я і не разлічваў, таму што планаваў па прыезду дамоў аддаць усе грошы іх сапраўдным уладальнікам, бацькам. Але пытанне пра гэта не ўзнікла, а я і не стаў пра штосьці нагадваць. Засталіся ды засталіся. Капітал быў атрыманы, можна планаваць фінансавыя транзакцыі ў вялікі ды малы бізнес. 2. Кур'ер – самая лепшая прафесія.
Так, задача па прынцыпу прынясі, завязі не будзе складанай для чалавека, які ніколі не ведае, што такое боль у спіне ці слабасць у нагах. Калі ты можаш лётаць увесь дзень, увогуле без якога сэнсу, праімчаць на пошту пару кіляметраў і назад для цябе увогуле не праца. За дастаўку ліста мог атрымаць і 100 рублёў. Усё залежала ад настрою бацькі. За газету звычайна улятала толькі 50. Але тут таксама была канкурэнцыя. Хоць мы з братамі і ладзілі большасць часу, але калі-некалі ўзнікалі і канфлікты. Асабліва з тае нагоды, што калі ім споўнілася гадоў 6-7, яны таксама адчулі перавагі капіталізму. А так, як малодшыя часцей бываюць каля бацькоў, заказы на дастаўку яны таксама атрымоўвалі часцей. Але бывалі і выпадкі, калі я сам карыстаўся кур'ерскай службай. Калі, напрыклад, патрэбна тэрмінова кудысьці збегаць, а ў мяне было шмат працы і заняткаў, я мог перанаправіць замест сябе малодшага брата, паабяцаўшы разлічыцца з ім пасля прыезду з чарговай паездкі ў санаторый. Але малодшыя не значыць дурнейшыя. Яны вялі журнал маіх абяцанак настолькі дакладна, а я так часта стаў карыстацца іх паслугамі, што аднойчы з маіх зэканомленых амаль нічога не засталося. Усе 1500 былі падзелены між малодшымі. Што ж, зарабілі, усё справядліва. Але ж гэта, калі казаць шчыра, нельга лічыць паўнавартасным заробкам. Гэта, так бы мовіць, міграцыя капіталу ў рамках адной сям'і. А мы тут гаворым пра сапраўдныя заробкі. Што ж, тут ужо давядзецца прыкласці некалькі больш зусілляў, чым проста пераадолець асабістыя нізменныя жаданні. Давядзецца быць пільным і ўважлівым, бачыць шанец там, дзе іншыя бачаць проста гору смецця. Смецце. Дарэчы, пра гэта. Трэцяе. Нікому не патрэбныя грошы. Адным з самых простых спосабаў урваць куш за 2 гадзіны працы – гэта назбіраць шкляных пляшак. Але тут таксама ўсё не так проста. Па-першае, на дадзеным рынку таксама канкурэнты. І мова ідзе не пра равеснікаў, з якімі можна было б яшчэ дамовіцца, а пры пэўных абставінах і арганізавацца ў тымчасовы кааператыў. Мова пра алкашоў, што таксама падкія на лёгкі заробак. Сапраўды, алкаголь – страшэнная рэч. А чалавек, у якога ў галаве замест шэрага рэчыва бырлавы этыл, не пабаіцца пакрыўдзіць нават дзяцей. З гэтым таксама можна разабрацца, калі дамовіцца са старшакамі, каб тыя правялі прафілактычную размову з дадзеным кантынгентам. А тым за радасць будзе дзеля добрай мэты размяцца. Другая ж праблема ў дадзеным заробку – умовы, што выстаўлялі прыемшчыкі шкла. Толькі цэлыя бутэлькі, без якіх-небудзь пашкоджанняў і поўнасцю чыстыя, нават без фрагментаў этыкеткі. Не ведаю, ва ўсіх былі такія ўмовы, ці гэта мы працавалі на хардзе. А яшчэ хітры ход ад нашых прыемшчыкаў быў у тым, што заробленыя грошы не выдаваліся наяўнымі, а адразу патрабавалі рэалізацыі. Напрыклад, зарабіў 500 рублёў, можам табе на гэтыя грошы цукерак наважыць ці яшчэ чаго, але не самі грошы. Так ці інакш, каб назбіраць бутэлькі шла гадзіна, яшчэ столькі ж часу на тое, каб іх адмыць. Раз-пораз мы стваралі сапраўдную мануфактуру на якой-небудзь закінутай сядзібе. Галоўнае, каб там быў калодзеж. Хтосьці чэрпаў ваду, іншыя мылі пляшкі, трэція збіралі новыя. Такім чынам зараблялася не адна сотня нявечна зялёных. Аднойчы я пагадзіўся на такую справу нават у нядзелю. Прыйшлося нават прапусціць нядзельную школу. Так, пасля 3 гадзін цяжкай працы мы з Паўлікам атрымалі на 2-4 сотні, што былі выплачаны нам у выглядзе жавальных цукерак. Няблага, канешне, але малодшыя браты за паход у вышэйзгаданую школу атрымалі па 1000 наяўнымі. Бізнес справа непростая. Гэта таксама стала для мяне навукай. Нядзелька святая і ніяк не прызначана для працы. Патрэбна ж калі-некалі адпачываць ад земных патрэб. 4. Перапрацоўка на грошы. Яшчэ адной крыніцай непастаяннага заробку стала макулатура. Нізкі кошт у крамах і цяжкасці са здабычай ставяць гэтую крыніцу пад вялікае пытанне.
Але ж быў спосаб зарабіць і тут. Патрэбна было ў часы, калі ідзе збор макулатуры ў школе, сабраць сваю брыгаду, быццам бы для такіх жа важных спраў. У двухкосці, канешне ж. Любая праца павінна быць аплочанай, а дармовая ж праца ніяк не цэніцца ні працоўнікам, ні працаўласнікам. Шкада, што гэта мы таксама зразумелі не з першага разу. Малыя былі, дурныя, чым і карысталіся нашы настаўнікі, адпраўляючы нас на збор макулатуры ці металалому на патрэбы школы. Дык вось, сабраўшы брыгаду з чалавек 6, мы вырушалі ў наш шлях. Загадзя дамаўляліся, хто з нашай кампаніі укладзе дамову з бацькам ці з кім з родзічаў аб арэндзе сучаснага транспартнага сродка ў одну конскую сілу. Конь з возам, канешне ж. Патрэбна было першымі аб'ехаць вёску, пытаючы, ці няма ў каго папяровага смецця, быццам бы на патрэбы школы. Але гэтага мы не ўдакладнялі. Хлусіць не было патрэбы. І вось, назбіраўшы поўны воз, пакуль яшчэ не перапрацаваных грошаў, мы везлі іх не на пункт прыёму. Гэта было б глупства з нашага боку. Якая-небудзь пільная зараза магла і распавесці аб тым, што некаторыя вучні думаюць аб уласным дабрабыце, а не аб калектыве. Мы перлі воз да кагосьці дадому, выгружалі ўсю здабычу ў вольны куток хлява і чакалі. Тыдзень, а лепей 2. Пакуль не скончыцца збор ад школы, калі пыл ляжа на свае месцы, і ніхто не будзе кантраляваць пункты прыёму, грузілі здабычу зноў і здавалі. Такім чынам атрымалі свае чэсна заробленыя грошы без падману. Але і сябе не дазвалялі зрабіць падманутымі. Аднойчы здалі амаль тонну. Некалькі тысяч былі справядліва падзелены паміж намі. І звычайна надбаўку за працу атрымоўвалі уладальнікі каня ды двара, дзе захоўваўся наш скарб. 5. Песня металу. Больш крыўдная сітуацыя была з металаломам. Калі ты, малады, гарачы, ведаеш, дзе ў лесе ў часы Саюза была сметніца для старых запчастак з калгасных трактароў, і вы ўсім класам сунулі іх да дарогі, каб здаць гэтую здабычу на карысць роднай школы. А праз некалькі год разумеў, што большая частка гэтых грошаў ішла ніяк не на школу, а асядала ў кагосьці ў кішэні. А грошы на рамонт класа неслі бацькі. Такім чынам, унутры з'яўлялася жаданне справядлівасці і агіда да дармовай працы. Схема тая ж, як і з макулатурай. Але ішоў час, багацейшымі люд не станавіўся, хутчэй наадварот, і магчымасць зарабіць капейчыну бачылася большай колькасцю людзей. Цяпер нават на сметніку нельга было знайсці не тое, што каляровы метал, а нават і ржавае жалеза. Кожны складваў яго ў сваім падворку і вазіў па магчымасці ў краму, каб закупіць адразу ж харчу. Але я таксама не збіраўся змірацца з такім раскладам. Кожны цвік, кожная бляшанка, кожны медны правадок складваліся на падворку з надзеяй калісьці дабраць па масе патрэбную колькасць металу, каб прыгожая машынка з пад'емнікам заехала да цябе на двор. Шукалі па сметніках тое, што засталося. Цягнулі на роварах з лесу цяжкія ланцугі, нават бляшанкі з-пад піва збіралі, прасавалі і скідвалі ў мяхі. Канешне, вагі там ніякай, але 200 і ў цябе ўжо некалькі кіло алюмінія, кошт якога немаленькі і зараз. І тут я задумаўся, што ўжо з дзяцінства быў экаактывістам. Другасная перапрацоўка наша ўсё. Збор смецця, усвядомленае спажыванне. Каб яшчэ і пластык быў па больш-менш добраму кошту, магчыма, я бы зараз займаўся гэтай справай. Асабліва, калі б разумеў, што карысць я раблю не толькі для сябе, але і дзеля ўсяго чалавецтва. Дзякуй за прагляд. Стаў падабайку, пішыце, якія сродкі заробку былі ў вас, пішыце сваё меркаванне на дадзеную тэму,
Увогуле, не заставайцеся абыякавымі. Беларускі кантэнт развіваць вельмі цяжка, а на зборы пляшак я не пратрымаюся доўга. Таму падзяліся дадзеным відэа з сябрамі. Дзякуй за ўсё і убачымся!